Тэрміновая заява ў Гародні на адкрыцці бальніцы. Чаму Лукашенко раптам загаварыў пра таемныя даклады выведкі і пайшоў супраць Пуціна? Ды зноў нагадаў пра Ціханаўскую. Рэзкая змена рыторыкі. Заклікі да міру і суцэльная міралюбнасць пасля пагрозаў разнесці Еўропу арэшнікам. Што пайшло не па плану падчас выступу? Украінскія вайскоўцы падышлі да мяжы з Беларусю. Што фіксуюць аператары дрона ў глыбіні беларускай тэрыторыі? Афіцыйная заява. Беларусь спыніла рух па чыгунцы ў Расею. У чым справа? Горш за баршчэўнік. Беларус запісаў жорсткі відэазварот з-за наплыву гасцей з суседняй краіны. Как борщевик в России. На канале Нехта Плюс навіны па-беларуску пра Беларусь. Добры дзень. 5 чэрвеня, адкрываючы новую абласную бальніцу ў Гародні, Лукашенко вырашыў не толькі павіншаваць медыкаў, але і ў чарговы раз узгадаць Святлану Ціханаўскую і Захад. Ён заявіў, што нібыта падчас візіту ва ўкраіну Ціханаўская прапаноўвала выкарыстоўваць беларусаў для вайны. Праўда, назваць яе па імені Лукашенко такі не рашыўся. Няўжо боится? Как сделать так, чтобы сюда вражья морда, извините меня, не влезла и все это не перекрошило, не переломало? Тем более читаю отчеты наших разведчиков, докладывают, поехали наши беглые, от вас они тоже бежали. Ну, вот нас, Беларусь, особенно с Гродненской области, фразу вот наш идеолог, главный, наверное, или не заметил, или стесняется показать, заявила украинцам: у нас есть что вам предложить. Цитата дословно: это наши белорусы. То есть мы что, должны пойти за чужую волю воевать в Украину? Мы что, хотим мясным фаршем там быть, как военные говорят? Нет, мы этого не хотим. Поэтому нам надо сохранить нашу страну. Праўда, пацверджанняў гэтым словам няма. У адкрытых крыніцах Ціханаўская казала пра дапамогу ва ўзнаўленні ўкраіны, размініраванні тэрыторый і гуманітарныя праекты. Дасталося ад Лукашэнкі і беларусам, якія з'ехалі працаваць за мяжу. Паводле яго слоў, лекары і настаўнікі нібыта масава хочуць вярнуцца назад, бо ў Еўропе іх ніхто не чакае. Дыктатар сцвярджае, што многія з тых, хто з'ехаў, страцілі час, грошы і нават сем'і, а цяпер просяцца назад. А завяршыў усё традыцыйнай тэзай пра тое, што на захадзе беларусы нікому не патрэбныя. Для моладзі ён таксама абазначыў перспектывы. Нашу молодежь надо в сельское хозяйство и на стройку. Наўрад ці моладзь абрадуецца такім прыярытэтам. Відаць, таму, нягледзячы на гэтыя заявы Лукашэнкі, беларусы працягваюць выязджаць за мяжу ў пошуках працы і лепшых умоў жыцця. Дарэчы, само адкрыццё бальніцы, відаць, пайшло не па плану, бо прапаганда амаль не паказала момант, калі Лукашенко пераразаў чырвоную стужку. Звычайна такія кадры яны смакуюць і паказваюць з розных планаў і ракурсаў. Ці то ножніцы тупыя Лукашенку дасталіся, ці не змог як след перарэзаць тую стужку. Як думаеце? Напішыце ў каментарах, калі для вас это бяспечна. З выступаў перад медыкамі, пасля на адкрыцці 15-го фестывалю нацыянальных культур, з вуснаў Лукашэнкі гучалі суцэльная міралюбнасць і заклікі да добрасуседства. Цяжка было паверыць, што это той самы чалавек, які яшчэ нядаўна збіраўся разнесці Еўропу арэшнікам ды дайсці да Ла-Манша. Поэтому не верьте никому, что мы хотим какой-то войны. Мы никакой войны не начинали. Мы не были никакими соагрессорами. Пройдет время, я когда-нибудь вам расскажу, как все начиналось. Цікава, што ён зможа распавесці, як яго змусіў Пуцін падтрымаць эту вайну, і ён разам з ім паверыў, што летне на наступны дзень будзе разам з ім прымаць парад на Храшчаціку. Ці ён увогуле пераабуўся і пайшоў супраць Пуціна? Тое самае ён паўтарыў і выступаючы на адкрыцці фестывалю. Мы не ставим своей целью воевать. Мы хотим быть мирными людьми. Мы хотим мирно жить. Я хочу, чтобы на западе Беларуси, здесь в Гродно, это твердо усвоили. Мы хотим мира. Мы несем народам мир. Никакие мы не агрессоры и не соагрессоры. Мы будем делать все для мира, потому что война – это катастрофа. Што ж такое вялікае ў лесе здохла, што Лукашенко стаў такім міралюбцам? Ці да яго нарэшце дайшлі словы афіцыйнага гімну? Тым часам ва ўкраіне, памятаючы пра 2022 год
ведаюць цану словаў Лукашэнкі і рыхтуюцца да горшых сцэнароў. Можуть бути провокації по напрямку Києва, можуть бути провокації по західній ділянці з метою там перерізання логістичних шляхів, до прикладу. Це також спостерігалося і в 2022 році. Тому треба, звісно, готуватися до чогось гіршого, але, звісно, бути сильнішими за те, що до нас може прийти. Мяжа з Беларуссю – кірунак, які ва ўкраіне памятаюць занадта добра. Менавіта адсюль у лютым 2022 на Кіеў пайшлі расійскія войскі. І ўжо некалькі тыдняў ва ўкраіне гучаць асцярогі, што Масква зноў паспрабуе ўдарыць з поўначы праз беларускую тэрыторыю. Журналісты наведалі адзін з памежных пунктаў Чарнігаўскай вобласці. Карціна на самой мяжы пакуль спакойная. Кінуты пункт пропуску, зырваны мост праз раку, калючы дрот і ржавыя аўтобусныя таблічкі. Ніякай вялікай колькасці тэхнікі або войскаў памежнікі не фіксуюць. Ні беларускіх, ні расійскіх. Але расслабляцца ніхто не збіраецца. У нас вже був гіркий опит у 22-му році зі сторони Республіки Білорусь. Була відкрита територія та війська з Російської Федерації зайшли. Щоб цього не повторилося, як кажуть, не було ножа в спину, то ми повинні бути готові до будь-якої ситуації, до будь-якого розвитку подій. Наші позиції постійно укріплюються, як і фортифікаційні позиції, так і щільність мінно-вибухових загороджень. Тому ми готуємося, щоб наразі такого не повторилось. Паводле слоў вайскоўцаў, пазіцыі пастаянна ўмацоўваюць і абарончыя рубяжы, і шчыльнасць мінных палёў. Назапашвання вайскоўцаў каля самой мяжы няма, але што адбываецца ў глыбіні беларускай тэрыторыі, адсочвае разведка, каб папярэдзіць загадзя. Біля державного кордону ми не спостерігаємо ніяких скупчень, ні техніки, ні особового складу. Тобто все як є, так і є. Можливо, десь в глибині території Республіки Білорусь, може там щось відбувається, але ми цього не спостерігаємо. Готові, звісно, ми готові до будь-яких змін в обстановці. А ў самім Чарнігаве за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад мяжы жыццё ідзе сваёй чаргой. Няхай з папраўкай на пастаянную трывогу. Прям про можливий наступ я чула. Розумію, що вирогідність цього є, але я вірю в наші сили ЗСУ і я вважаю, що їм не пройти. Спакой без ружовых акуляраў – бадай галоўнае, чаму гэта вайна навучыла людзей, якія жывуць каля самай мяжы. Тым часам Лукашенка заявіў, што мае ўладу не толькі на зямлі, але і на небе. Маўляў, ён не толькі сам прыляцеў у гародню, але і прывёз з сабой дождь. Услышал я брестского губернатора, он жаловался, что у вас дождя долго не было. Я вчера позвонил ему, говорю, дай дождь гродненцам, чтобы я с подарком приехал. Пролетая над южной частью Гродненской области, могу вас порадовать, там кругом озера. На полях озера, ливни страшные прошли. Вы просили, я сделал. У той же час менавіта на поўдні Гарадзенскай вобласці, а менавіта ў Слоніўскім раёне б'юць трывогу. Там знікае адно з 3 прыродных азёр. Гаворка ідзе пра стан возера Мох-Малое, якое за апошні час моцна абмялела і месцамі амаль цалкам перасохла. Улады тлумачаць сітуацыю змяншэннем узроўню грунтовых вод і кліматычнымі зменамі. Паводле іх слоў, падобныя праблемы сёння назіраюцца і ў іншых рэгіёнах Беларусі. Аднак мясцовыя жыхары нагадваюць, што гэта ўжо не першы такі выпадак. Некалькі дзесяцігоддзяў таму возера таксама практычна высохла. Тады яго расчысцілі адмысловай тэхнікай, пасля чаго вада вярнулася дзякуючы падземным крыніцам. Ці будуць ратаваць возера цяпер, пакуль невядома. Але калі ніякіх мер не прымуць, Слонімскі раён рызыкуе страціць яшчэ адну прыродную славутасць. Хіба толькі Лукашенко ўмяшаецца ды забароніць возеру перасыхаць. Калі на поўначы ўкраіны толькі рыхтуюцца да расейскага нашэсця, Беларусь ужо яго адчувае. І падобна далёка не ўсе гэтаму радыя. Адзін з беларусаў запісаў ролік, у якім абураецца паводзінамі некаторых расейскіх турыстаў у Беларусі. Ён сцвярджае, што яны часта паводзяць сябе так, нібыта знаходзяцца дома. Спрабуюць разлічвацца расейскімі рублямі, парушаюць правілы паркоўкі, займаюць месцы для людзей з інваліднасцю і становяцца на тратуарах. На яго думку,
Беларусы больш дысцыплінаваныя і паважаюць грамадскія правілы. Я очень много езжу и вижу, когда наши соседи приезжают, в смысле по стране соседи приезжают и становятся там на тротуарах, на парковках для инвалидов, да ну и вот это все прочее, то, что, блядь, Беларусь себе позволить не может, потому что, белорусы культурные, нас воспитали культурно, мы культурная нация. Праўда, ўплыў Расіі адчуваецца і на ім, таму нам прыходзіцца запікваць некаторыя словы. Мужчына заклікае фіксаваць парушэнні і паведамляць пра іх праз афіцыйны чат-бот ДАІ. Галоўная думка мужчыны ў тым, што калі не рэагаваць на такія паводзіны, то яны стануць звычайнай з'явай і паступова зменяць культуру паводзін у нашай краіне ў горшы бок. Ён лічыць, што любыя праявы непавагі да правілаў трэба спыняць адразу, бо гэта можа пусціць карані як баршчэўнік і вывесці гэту з'яву будзе цяжка, як, дарэчы, і расейскі мат. А як вы лічыце, слушна паведамляць пра паводзіны расейскіх гасцей сілавікам ці ўсё ж не? Калі вы ў бяспецы, то падзяліцеся сваім меркаваннем. Пакуль расейцаў ніхто ў Беларусі не спыняе, сама Беларусь пасля атакі беспілотнікаў у Бранскай вобласці часова спыніла рух грузавых цягнікоў на адным з маршрутаў у Расею. Пашкоджанне чыгуначнай інфраструктуры каля станцыі ўнечы прымусілі перанакіраваць грузы праз Оршу, што стварае дадатковую нагрузку на і без таго загружаны кірунак. Праўда, праз гэты пункт штодня праходзіла ўсё некалькі грузавых цягнікоў. Паводле неафіцыйнай інфармацыі рух могуць аднавіць ужо найбліжэйшымі днямі, але з сур'ёзнымі абмежаваннямі. Гэта яшчэ раз паказвае, што праца беларускай чыгункі ўсё больш залежыць ад сітуацыі бяспекі на расейскай тэрыторыі. Ці сапраўды Лукашенка абараняў незалежнасць Беларусі, ці толькі мацней прывязваў краіну да Расеі? У новым інтэрв'ю на нашым канале былы кіраўнік польскай выведкі Пётр Краўчык распавядае пра схаванае супрацьстаянне Лукашэнкі і Пуціна, ролю Польшчы і ЗША ў беларускім кірунку, падзеі 2020 года і ўплыў Крамля на сітуацыю ў Беларусі. Глядзіце інтэрв'ю па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа. А я з вами развітваюся, глядзіце наступны выпуск навін з маім калегам Александром Пуцілам. Усяго найлепшага.